Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, дэманстрыруючы тое, што мы таксама купленыя не ведаю кім іхтяндрамі з Альфа Центаўра, мы запрасілі ў госці прадстаўніка, відаць, я не ведаю, гэтай супольнасці. Тым не менш, жарты жартамі, але у нас, як мы абяцалі у нас у студыі, добраахвотнік, сябра каардынацыйнай рады і блогер Александр Лахвіч Наўковіч. Прывітанне, Александр. Вітаю, Зміцер, дзякуй за запрашэнне, вітаю спадарства, всем добрага дня. Ведаеце, чаму мы вырашылі, тут ёсць некалькі таких сур'ёзных тэмаў, якія хацелася б абмеркаваць з Александром, але пачнем з такой дарожнай тэмы, тому что Александр по дарозе у одно месца заехаў до нас. Так вось, Александр, куды, як кажуць, намыліўся, куды едзеш? Это военная тайна, але я раскажу ўсё ж таку, гэта будзе Украіна. Еду у 225 батальён. Пра яго я неаднаразова узгадваў у сваім YouTube-канале. Як кажа адна пані у вас на этэры была, я піару свой канал, да, подписывайтесь, альбо хотя бы поглядзіце YouTube-канал Лахвіч, і там я падрабязна распавядаю пра 225 батальён. Спасылочка на канал Лахвіча ёсць у нас у описании и на сторонце Еврорады. Так ось, все ж таки мета, давай подрабязней все ж таки. Мы никому не скажем. Не, я разумею. Ну, мета что? Рабіць з оркаў хороших русских. Нагадываю, хороший русских это той, які ляжыць у пакете и ўжо нікому не перашкаджае. То есть простыми словами ты едешь уже в принципе подписывать контракт и уступать у 225-ку на позицию мінамётчыка. Яшчэ не ведаю, кім мяне возьмуць, але сказали, возьмуць дакладна. Там паглядзім ужо па месцы. Бо трэба будзе яшчэ пачакаць квіток 3 тыдні. Ну, карацей, спадарства, зараз звяртаюся да тых, хто хацеў паехаць і былі нейкія перашкоды. Зараз усё ж таку з'явіліся сілы моц, то, калі ласка, вось запрашаю. Чым знакаміты гэты батальён для нас, беларусаў, памятаеце ролик з танкам з БЧБ, вось гэта адтуль. Ёсць підроздзел ТУР, якім кіруе Жэрар, памятаеце такога чалавека. Вось ён быў і у вас на этэры, і у мяне інтэрв'ю рабілі, таму механізаваная рота ТУР пры гэтым батальёне. А вось куды я потраплю, там будзе бачна. Да, і вось вырашыў як бы то не тое, каб развітацца, але пабачыцца, таму што еду як мінімум на 6 месяцаў кантракт, а можна будзе потым працягнуць. Што з сабой браць? Хутчэй за ўсё выдадуць. Добры настрой, полымя ў вачах, шчырае сэрца і ісці до перамоги. Лахвіч, давай все ж таки трошку по чарзе. Ну вот глядзі, мы зараз у Варшаве. Ты ўжо не один месяц у Польшчы таксама. Ты прайшоў праз, ну, умоўна выбарчы працэс, стаў дэлегатам каардынацыйнай рады. Ты тут аформіў дакументы ўжо, то есть как бы легалізаваўся. Навошта табе? Глядзіце, калі... я маю не навошта каардынацыйная рада і легалізацыя, а навошта з'язджаць зараз. Глядзіце, калі быў ва Ўкраіне на вайне, першы раз, калі пачалась паўнамаштабная, я сам себе паабяцаў, што я зраблю адпачынак. Я ўжо просто не выцягваў, не вывазіл, мне было вельмі складана, там розныя перашкоды былі ў жыцці, і мне трэба быў адпачынак. Гэта асноўная мэта. Другая, але яна таксама вельмі важная, ва Ўкраіне мне было вельмі складана легалізавацца. На той час прайшло, падаецца, 9 месяцаў. Можа, щось змянілось. Я не хочу хлусіць, але на той час было складана атрымаць нават просто банкаўскую картку, калі ты не військовы, калі ты вось просто беларус, які знаходзіцца на тэрыторыі Украіны. ВНЖ там паўгады чакаць толькі разгляд. Гэта казаў мне адзін з мой знаёмы, які ўсё ж таку дачакаўся, і зараз ён жыве ва Ўкраіне. Карацей, я выбраў гэты шлях, таму што мне трэба быў адпачынак, і я вельмі ўдзячны польскаму народу, кіраўніцтву за тое, што ўсё ж таку я атрымаў легалізацыю. Вось на 3 гады я уцікач, але зараз я можу ўжо выязджаць. Ось. І, дарэчы, таксама важнае пытанне, да мяне звяртались таксама былыя добраахвотнікі, якія хацят павярнуцца, яны кажуць, мы атрымалі вось гэтага уцікача, але знаходжанне ва Ўкраіне нам можа быць, ну, па законе толькі 3 месяцы.
а контракт 6, що рабіць? Я кажу, ну я не ведаю, що рабіць, але я паехаў у жонт і напісаў заяву, що калі ласка, я вельмі вам удзячны, вы мне дапамаглі, гэта для мяне вельмі каштоўна насамрэч, але я не можу прадаць свае маральныя каштоўнасці і я павінен быць там, дзе я сябе бачу, бо кожны з нас робіць тое, што можа. Час складаны, мы адкідаем просто звычайнае жыццё ўжо дзесьці ў далёкую скрыню, і калі працягваецца вайна, тым больш што я паабяцаў, што я туды павярнусь, я павінен быць там. Карацей, я распісаў як мог, падышоў па 4 акенцах, я не ведаў да каго звяртацца, але мне сказалі, што калі будзеш вяртацца назад, твае дакументы яны будуць сапраўдныя. А вось могуць быць пытанні наконт таго, ці працягнуць табе, ну праз 3 гады гэтыя. Ну я ўжо думаю, буду дамаўляцца, але на сённяшні дзень я готовы быць і рабіць тое, што я магу. І давайте вось... То есть, умоўна кажучы, я просто удакладню для тых людзей, якія раптам захочуць пайсці тваім шляхам, што умоўна кажучы, табе не сказалі, што ну ладно, раз ты напісаў, тут усё распісаў, мы разгледзелі, робім для цябе выключэнне, можаш спакойна ехаць, то есть такога няма. Не было, нет. Рызыка, зноўку рызыка. Що я буду рабіць пасля, паглядзім. Жыццё не такое даўгое, паспрабуем пажыць, канешне, даўжэй, але ну, вось я ж кажу, плавна хочу перайсці да КР, не было палітычных амбіцыяў, і я, ведаеце, з такім таксама вось гэтай шырасцю там, і гэтая тумба зламалась, і ну, я насамрэч хацеў вось разабрацца, як працуе гэтая палітыка. Мы месяц не працуем, другі не працуем, мы не можам абраць спікера, там потым гэта нешта, яно вельмі марудна, і я разумею, што ў мяне ўжо проста і часу няма, я ж прыехаў не проста гэтай, ну, палітык, я ввогуле не хацеў ёй займацца, не было амбіцыяў. І я да чаго гэта кажу, що я павінен быць там, дзе я сябе адчуваю добра. Кожны з нас робіць тое, што ён умее, тое, што ён хоча рабіць. І калі ты будзеш прагнуць той справы, то яна ў цябе будзе добра атрымоўвацца. Таму вось тут я хочу таксама звярнуцца да тых людзей, якія менавіта за мяне галасавалі, ну, за маю асобу, за спіс, якія верылі. Гаспадарства, нічога не згублена. Я зараз з знаёмымі, з сябрамі рыхтую некалькі законапраектаў, якія хочу прасунуць на разгледжанне КР. Гэта не секрет, бо Зміцер зараз ўсё ж таку будзе удакладняць, што гэта за праекты. Давайте адзін разгледзім. Ну, часу, я так разумею, не так шмат, таму адзін разгледзім. Гэта ўсё ж таку акупацыя Беларусі. На мой погляд, Беларусь акупавана. Да, юрыдычна будзе складана гэта даказаць у Еўропе, але моя мэта, калі ўзровень КР не прыме тое, што Беларусь акупавана, калі мы самі беларусы, да, вось якіх абралі, мы самі не прызнаём тое, што Беларусь акупавана, як мы можам грукацца ў якія-небудзь дзверы еўрапейскіх краін і інстытутаў з патрабаваннем, каб яны прызналі тое, што мы акупаваны. Давайте пачнем з сябе. Ну, вось неяк так, у бліжэйшы час, і хутчэй за ўсё я ўжо То есть, умоўна кажучы, гэта называецца законапраект аб акупацыі Беларусі. Так, прызнанне Беларусі акупаванай Расіяй. Ось, гауляйтерам Лукашенко. Прыблізна тое, што зараз адбываецца на тэрыторыі Донбаса, некаторых тэрыторый Запарыжскай обласці, Крым. Але я так разумею, што канчаткова яшчэ гэты законапраект і недапрацаваны, і, умоўна кажучы, не перададзены ў сакратарыят каардынацыйнай рады, а ты з'язджаеш ужо сёння на 6 месяцаў. Мы будзем працаваць на ўдаленцы. Глядзіце, я буду чакаць яшчэ ва ўкраіне 3 месяцы квіток. Тобто у мяне будзе 3 тыдні, прашу прабачэння. У ПКК 3 месяцы даюць квіток, але не пра гэта сёння. Квіток ваенны, буду чакаць 3 тыдні, у мяне будзе час дапрацаваць гэты праект. Якая розніца тут ці там, ну, каб не марнаваць час. А патлумачце, калі ласка, вот мне просто цікава, ты кажаш, ты ідзеш у 225-ку, гэта ЗСУ, і ты сказаў, туды 3 тыдні чакаць вось гэты вайсковы квіток, а у ПКК 3 месяцы. Чаму? Зноўку можу памыляцца, чаму я зараз так сказаў, таму што людзі, якія вось якіх я ведаю, і ў мяне на канале яны таксама давалі інтэрв'ю, яны казалі, што чакалі квіток 3 месяцы. І я веру гэтым людзям, і з-за гэтага вось было тое непаразуменне. То есть человек приехал, умовно кажучы, с жаданнем пайсці вызваляць Украіну от расійскай навалы, і вот яму трэба дачакацца, і ён сядзіць тыдзень, сядзіць 2, сядзіць месяц, сядзіць, і каб, ну, калі мы про беларуса кажам, і каб потрапіць у беларускую частку,
Ён павінен так 3 месяца сядзець і чакаць і типа вот я тут біць прыехаў, Ну, но вось- пакуль пачакаю. Ну вось такія выпадкі былі і самы даўгі гэта 9 месяцаў без 3 дзён. Ад каго 9 гэта залежыць? месяцаў. А трэба да кіраўніцтва запытацца. Зараз там у нас що мы бачым? З Еўропы мы бачым 2 палка, ну 2 медыярэсурса. Таму ну буду ва Ўкраіне, я запытаюся ў дзядзьку, таму што я бліжэй усё ж таку да ваероў, а не да кіеўскага катла. Вось які змяняецца і ну я шчыра веру у змены вось гэтай рэформы, тому што ну мы не можам згубіць гэты бренд, нават я бы так сказал, але і марнаваць час я столькі не можу, гэта першае. Ну і ёсць яшчэ одна. То есть ты з-за гэтага вот менавіта з-за того что доўга чакаць ты не ідзеш, І другая прычына, Вот калі так. другая прычына, глядзіце, дзеля таго, каб мне патрапіць у ПКК, ён падпарадкоўваецца гуру, гэта ўсім вядома. І загад гура, што ніякае палітыкі у нашых підроздзелах. Тобто мне трэба будзе выйсці з КР. А у 225 батальёне мне не трэба, гэта часціна ЗСУ. Таму вось па двух гэтых нагодах мне будзе прасцей насамрэч патрапіць туды і новыя знаёмствы, новае асяроддзе. Ну гэта будзе як мінімум цікава. То есть вот одна прычына, одна з галоўных прычынаў, что не трэба доўга чакаць, другая палітычны складнік. Ну і так я разумею, паколькі там беларусы ёсць, беларуская нейкі падроздзел ёсць, все как бы фактычна ідзеш да сваіх. Так, але я не менавіта іду у механізаваную роту, тому што я тлуста, я ў танк не моцна ўлезу, там месца не так шмат. Можа быць БМП, там БТР, але ну не ведаю. А у мяне досвед ПЗРК і мінамёткі ёсць. Паглядзім, куды мяне там накіруюць. Вось. Зразумела. Слухай, а вот у нас была размова з Жэрарам, і вот пасля таго, як вот показалі гэтыя прыгожы кадр, як танк под БЧБ процца. Ну Жэрар, правда, потым прызнаўся, што як толькі да мяжы украінска-расійскай танк даязджае, ну ён туды ў Курскую вобласць ехаў, то бел-чырвона-белы сцяг здымалі. Як ты ввогуле лічыш, наколькі патрэбна афішаваць там, можа быць, каля мяжы беларуска-украінскай праехацца на якіх-нибудь танках, БТРах, Абрамсах з бел-чырвона-белым сцягам, как бы показаць, ці няма чаго паказваць? Не, ну я як беларус лічу, што гэта вельмі важна, і я вам як сябру і гледачы, я таксама да вас ставлюся як да сяброў. Я скажу сваю мэту, увогуле у мяне была ідэя з Жэрарам паспрабаваць стаць ваенкорам, военным корэспандэнтам у 225 батальёне. Што ўваходзіць у працу, здымаць, як працуе батальён, гэта усе підроздзелы, медыкі, артылерыя, штурмавікі, ПЗРК, ПТРК, кулемэтнікі, механізаваная і так далей. Тобто ты заўсёды з кімсьці на накірунку і ты размаўляеш з людзьмі. А я украінскую мову, я дуже выбачаюся перад братамі украінцамі, але я яшчэ не вывучыў. Я буду спілкавацца беларускаю. Ось. І для нас, я думаю, што гэта вельмі важна, калі па ўкраінскіх каналах будзе ісці вось такі матэрыял на беларускай мове, што вось яны беларусы, вось іх не так шмат, але яны ёсць. І яшчэ і прапагандуюць, а давайте да нас, тут якія ўмовы выдатныя, жыццё не такое даўгое, і памрэм мы ў любым выпадку, дык можа ўсё ж таку прыгожа сысці з гэтага света і пайсці да багоў. Этакі, знаешь, вікінг. Ну так. Ну, слухай, да, это, конечно, вельмі важно, і асабліва, ведаеце, калі да нас прыходзяць украінскія эксперты, той же самы, я не ведаю, там, Яўген Магда, які у нас часто бывае, там, іншыя, Іван Ступак, там іншыя, мы выдатна размаўляем таким чынам, яны по-украінску, мы по-беларуску, і мало того, что мы разумеем, і гледачы і слухачы нас таксама разумеюць, і гэта как бы дае магчымасць і беларусам так добра глядзець, і украінскаму боку, там што і украінскія гледачы прыходзяць. То есть такое паразуменне. І падымаем розныя пытанні, не толькі паразуменне. Ну, вось гэты стэрэатып, калі я ж веду не толькі YouTube, там яшчэ TikTok, Instagram, і мне перыядычна пішуць украінцы, што я не вучыў ніколі беларускую мову, але яе ведаю. Таму глядзяць, разумеюць, значыць цікава. А тут калі будзе на ўзроўні баявых дзеяў,
то ну я лічу, что гэта вельмі важно. Гэта ну що я можу зрабіць там у той же артылерыі у мінамётцы, ну да, там зробім мы 10-20 там хороших гэтых русских, але медыапрастора павінна быць, каб не было пытанняў, що ад вас летяць ракеты, що вы вінны. Так, калектыўна мы вінны, і калі разглядаць, то гэта адбылося з 96-го года, калі людзі зразумелі, што зрабілі памылку, але ўсё ж таку не выцягнули. Тут можна адысці ў бок і разглядаць гэтае пытанне, зараз мы не дзеля гэтага. Я спрабую так тлумачыць украінцам, што мы браты, нават калі хтосьці не хоча лічыць, што мы добрыя суседзі, што мы людзі, якія хвалююцца за суседа, і калі пачалась паўнамаштабная вайна, у мяне не было пытанняў ехаць ці не, у меня было пытанне, як туды патрапіць, потому что гэта было насамрэч складана. І вось зараз гэты беларускі пашпарт, ён насамрэч як нейкае клеймо. І на сённяшні дзень таксама не вельмі ўсё добра. Дарэчы, вось у мяне не так даўно была гісторыя, мы да яе яшчэ прыйдзем. Не прыйшлі кошты на украінскую картку. Вось мне патэлефанавалі з Украіны, сказалі, ну з банка кажуць, вы беларус, я такой так. А вы воюеце? Я такой, на сённяшні дзень не, праз месяц у мяне з'явіцца зноў квіток. А вось тут вам хацелі пералік зрабіць, мы не можам яго адправіць вам. Я кажу, я ўсё разумею. Насамрэч, я разумею. Ну, ось. Лахвіч, і все ж таки я разумею, што там колькі месяцаў ты ўжо не быў ва ўкраіне, не быў там у шэрагах вайсковых, але тым не менш з таго часу я не думаю, што моцна змянілася, але якое было стаўленне з боку вайскоўцаў украінцаў у ЗСУ да беларуса вайсковага? Вельмі выдатная, дзякуй, што ты тут. Я іншых словаў у бок свой не чуў. Я выбачаю, я пераб'ю, я з чаго задаў гэтае пытанне, таму што от некі Игорь Ивченко пытается. Вопрос Лахвичу. Как сейчас отношение к белорусским добровольцам со стороны ВСУ? Слышал, что многие ушли из-за скотского отношения к белорусам. Не, у меня такого не было. И зноўку, калі человек апеллирует там нейкімі новымі дадзенымі, мяне на фронте не было 9 месяцев, может 10. Дык вось, у свой бок я чуў толькі словы падзякі, дзякую, што вы тут. І асабліва, калі людзі з Украіны, ну, мужчыны, да, з'язджалі, украінцы, якія ў акопах, з якімі ты побач, яны дзякавалі, ну, і казалі, што вось у вас выбор хаця бы ёсць, вы б маглі сюды не ехаць, але вы тут, і мы вам вельмі ўдзячны. Зараз ніякіх камянёў я не кідаю ў бок людзей, якія з'язджаюць ад вайны. Вайна не для кожнага, гэта трэба разумець. Просто ведаеце, ось ёсць, я агучу гэтую праблему, тому што я разумею, хаця гэта можа не... Карацей, маё меркаванне. Вось ёсць кіевскі кацёл, да, які людзі, якія у палку, але ў Кіеве сядзяць. І рыторыка мінулага кіраўніцтва, яна была, што мы павінны захаваць сябе дзеля Беларусі. А спадарства, мне саромна, калі я прыеду і буду сидзець у Киеве, там хадзіць у нейкія нарады, там яшчэ кудысьці, ну, можа і не варта тады форму апранаць. Ось, я зараз не хочу нікога пакрыўдзіць, але калі украінцам, якія з'язджаюць, дадуць такую магчымасць адседжвацца ў Киеве, там, да, там, я не ведаю, машины пераганяць, там, я не ведаю, забеспячэнне, там, і просто чэргі будуць. Не забывайцеся, що і заробак у ЗСУ добрый, і ну, тылавая гэтая... Я не кажу, що яны не павінны быць. Вось, бачыце, я вельмі спрабую падбіраць словы. Але калі прыехаў ваяваць, ваюй. Калі не гатовы, адразу пішы, що мне трэба тылавая часціна. Ось. І вось гэтая рыторыка, яна насамрэч да такой ступені зараз въелась. Я зноўку паўтаруся, вось як пані казала, я піару свой канал, я не піару канал, просто я не хочу паўтараць адно і тое, а ёсць ролики, маё стаўленне да ПКК. Вось, ну, я падрабязна расказваю, што гэта за сістэма. Ось, як яна працуе. Прыехаў ваяваць, ваюй, таму што, ну, інакш адсіджвацца неяк мне падаецца саромна. Я так думаю, што я не ведаю, як тут правильно сфармуляваць думку, не называя імя пані от Лахвіч, якая папракае яго піарам яго канала, тым не менш я раю ўсім падпісацца на YouTube канал Лахвіча. Цікавыя відэо, цікавыя размовы, цікавая ўсё ж таки яго такая падача матэрыяла. Не прафесіянал, але робіць ад чыстага сэрца, эмацыйна, і гэта цікава. А пані гэта прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета Аліна Коўшык, з якой вось у цябе я ведаю, ну, пэўныя такія
непаразуменне, да, я хотел сказать сутычки, но не сутычки, непаразуменне, да, мы розныя люди. У чым яны, з-за чаго? Я не разумею, ну глядзіце, я патлумачу сваю пазіцыю і карацей я выкажу як я бачу. Давайте спачатку, каб было зразумела, мне пишуць у телеграм-канал нейкая дзяўчына, кажа, вас вырашылі ўзнагародзіць пераходны кабінет у Варшаве такога-то числа а такой-то гадзіне. Я кажу, можа не мяне, за што мяне ўзнагароджваць, що я каму зрабіў. Не, гэта дакладна вы, ёсць камісія, якая вас у спісы ўнесла, медаль гонар і годнасць за тое, што там уплываеце на станаўленне там новай Беларусі, як і блогер, там беларускамоўны канал, і ваявалі там і тудэма і сюдэма. Я кажу, дзякуй, прыемна. Я кажу, а пераходны кабінет гэта хто і чаму яны вартыя нас узнагароджваць? Ну, напрыклад, калі мяне будуць узнагароджваць як не блогера, а як былога добраахвотніка, які ўсё ж таку 1,5 гады быў на вайне і не кожны дзень, але ўсё ж таку прайшоў шмат і накірункаў і баявых задач, я разумею, за што мяне ўзнагароджваюць. А што зрабілі гэтыя людзі, што у іх ёсць аўтарытэт нас узнагароджваць? Я кажу, я не адкажу, але яны робяць шмат. Вось шмат чаго у гэтай пані і у пана Пал Палыча я і запытаўся, калі я прыехаў на ўзнагароджванне. Я пра украінскі банк казаў, і гэтая дзяўчына, якая мне пісала, яна кажа, калі вы не знаходзіцеся ў Варшаве, мы можам вам аплаціць квіткі, прыязджайце. Ну, я хочу таксама просто на гэтым трошку супыніцца. Гэта важна. Дык вось, прыязджаю ў Варшаву, у мяне быў выбор, спадарства ёсць заўсёды у кожнага, у мяне быў выбор браць медаль, не браць той медаль, выказвацца, не выказвацца, але я просто папрасіў слова у мікрафона. Павіншаваў усіх беларусаў з днём беларускай вайсковай годнасці. Гэта была гадавіна аршанскай бойкі 8 верасня. Ось. Ну і кажу, слухайте, вось мяне хочуць зараз узнагародзіць, але давайте я ўзнагароду прыму толькі тады, калі гэтыя людзі дакажуць, што яны вартыя нас узнагароджваць, тому што усіх па спісе, каго ўзнагароджвалі, я ведаю гэтых людзей, я разам з імі воевал. Хтосьці ўжо памёр, хтосьці хавае твар, ось, але да мікрафона выйшаў толькі я. І я кажу, я прыму медаль ваш, але давайте пасля таго, як вы патлумачыце, што вы зрабілі менавіта для беларускага народа. Спадарства абурылася, і вось адтуль пачалось нейкае непаразуменне. Хутчэй за ўсё, што пайшло, можа, не па сцэнарыі, можа, не па плане, можа, такога не чакалі. Вось. Праз 2 тыдні адбылося у нас праз Zoom з Пал Палычам інтэрв'ю, якое на канале Лахвіч, да. Вось. Мяне паставілі ў абмежаванне па часе, таму я не задаў усіх пытанняў, і я не мог, разумееце, вось калі вы паглядзіце, яно будзе сухое, я не мог разгарнуць пытанне. Таму я зраблю абавязкова агляд на сваё ж інтэрв'ю, вось, з Пал Палычам. Што трэба было б яшчэ дазапытацца. Так як мы на сувязі, я, можа быць, нават з Украіны выйду з ім яшчэ раз на звязок праз Zoom. Дык вось, адбылось тое інтэрв'ю. Я чалавек канкрэтны, війсковы, ўсё, што закалка засталася, я раблю скрыны квіткоў, адпраўляю, спрабую адправіць той пані спадарства, а перапіска выдалена. Мы дамовіліся, што мне кампенсуюць гэтыя квіткі. Справа не ў грашах, справа ў адносінах. А перапіскі не мае. Я праз знаёмых знаходжу гэтага чалавека, пішу, кажу, вось квіткі, а справа не закончена. Чаму вы выдалілі перапіску і не кампенсавалі? Так атрымалася, там, карацей, ёсць нейкае сваё там разуменне. Я таку, добра. Прычым, калі мы размаўлялі, яшчэ я быў у Беластоку, мне трэба было ў Варшаву ехаць. Яна кажа, што можаце скінуць нумар тэлефона, мы вам блікам перавядзем. Я скидаю номер телефона, у меня проблема с польской карткой, у меня есть украинская. Ось, я разгубился. Я, карацей, знайомую попросил, и она набыла мне квиток. И мне треба было яе потом зноў штурхать, типа, скинь мне скрин там. Карацей, усё перевернули так, что треба был PDF-файл з одного банка. Калі я назад ехал, я уже набывал своей украинской карткой. PDF-файл гэтага уже блік не проходзіць. Тобто, калі ты не гуляешь по правилах гэтых людей, як я лічу, да, я могу помыляться, может быть, гэта нейкі збой тэхнічны. Але што думаеце вы? Калі ласка, пішыце. Я адкрыты чалавек. Пішыце лепей мне ў каментарах. Я адказваю ўсім.
бо потым на мяне таксама навальваюцца, ты там і полк хочаш разваліць, і КР хочаш разваліць, і кабінет, да не такія праекты завалівалі гаспадарства, што мне гэты КР з кабінетам. Вось, таму і яшчэ, калі ўжо так пачалося, не па-чалавечы, а я лічу, што гэта не нармалёвыя адносіны, я падымаю пытанне, колькі каштавалі гэтыя медалі. Навошта яны трэба людзям, якія ўжо з'ехалі? Што вы хацелі гэтым дабіцца? Сваю легалізацыю, легалімітызацыю? Типа мы нефіговыя такія гаспадарства, якое мае права ўзнагароджваць нават былых добраахвотнікаў. Ось. Ці якая была мэта? Насамрэч, колькі пайшло на гэта грошаў? Вы, гаспадарства Дэмсілы, часта ўзгадваеце добраахвотнікаў. Я ведаю, ёсць фонд, які на чале з Зміцер, нагадайце, Маріевскі, прозвішча Маріевскі. Дапамажыце гэтаму фонду, дапамажыце вось гэтым хлапцам, якія прыязджаюць. Што грошаў шмат? Утульна сядзець на гранскім юху? Не можу сказаць інакш, прабачце, ў жывым этэры. Дык вось, калі вы ўзгадваеце добраахвотнікаў, можа вы пачнеце ім дапамагаць. Но, може я помиляюсь, насамрэч, гаспадарство, напишите, а то мне пишут, ты по-свинску себе поводишь, ты приехал, а кто ты такие, а там же нифига себе особы. А что гэтай особы зрабілі? Абяцанкі новый пашпарт, абяцанкі беларускамоўнай школы, за кожнага можна спросить. Я кажу, гэтыя дэмсілы дачакаю, пачынаю заводиться, прабачце. Гэтыя дэмсілы... Галоўнае, як тумбу там на конференции не зламі столу. Просто дачакаюцца, что люди, калі вайна скончыцца, яны павернуцца з ПТСРамі, можа хтосьці са зброяй. Пачнецца 917 год. Вось. Калі ёсць магчымасць дапамагчы, не самапіарам, дапамагайце, калі ласка, вось я вам ужо падказаў, ёсць Маріевскі, да, з фондам былых добраахвотнікаў, якім насамрэч трэба дапамога. І не забывайцеся на добраахвотнікаў, якія ваююць. Вось гэтая база. Не тое, што там мы сустрэнемся з адным, другім, там на інтэрв'ю, там вот до нас Кабанчук прыехаў, там ввогуле пайшоў у кабінет. Што пытанняў да гаспадара не мае. Ён 2 гады глядзеў, як гэта ўсё адбываецца, вось гэта весь ўсё лайно, прычым з камандзірскай пасады. Ладно, я выконваў війсковыя абавязкі, я быў на накірунку. Ну, што да яго пытанняў не мае, як гэтыя рэформы праходзяць. Вось, таму дапамагаеце толькі разам, толькі да перамогі. Слухай, калі казаць пра ўсё ж таки дапамогу, падтрымку, там нейкія ахвяраванні, там ці пералічэнні нейкай дапамогі ці грошай, неважна як разобраться. Я размаўляю з Жераром, ён мне кажа, у нас такая позиция, что мы сами павінны сябе забяспечваць, армія нас павінна забяспечваць, дзяржава павінна забяспечваць, хопіць даіць народ, мы не прымаем данаты. З другого боку, добра, ёсць полк Каліновска, прыходзяць людзі і кажуць, а там нейкія крадзяжы, нейкія незразумела куды сыходзяць, і ты думаешь, кому як тады дапамагаць? Адным не трэба, другія ўкрасці могуць. Глядзіце, насамрэч падтрымліваю Жерара, у ЗСУ добры заробак, і яны могуць самі сабе набыць тое, што не хапае. Я кажу зараз вось тое, што было ў ПКК. Ну, насамрэч, я ведаю людзей, якія усе свае кошты аддавалі на ремонт автівак, украінцы, мае сябры украінцы, ось, на там дрон скінуцца підроздзелам і так далей. Ну, яны вельмі стараюцца, і вось гэтым людзям трэба дапамога. У нас, я, шчыра, ніколі, мне такого моцнага не трэба было. Я скажу один момант, мне патэлефанавала сяброўка беларуска з Амерыкі і кажа, я просто хочу табе, менавіта табе дапамагчы, вось я хочу свой уносак, што табе трэба? Мне трэба быў каліматарны прыцэл. Добры каліматарны прыцэл каштуе $600. І я тады задумаўся, набываць, не набываць трэба, мне не трэба. Ну, я у ПЗРК просто, я не марксман, не штурмавік, мне такая рэч быццам і не трэба. Але калі чалавек хоча дапамагчы, то, вось яна сама мяне знайшла. Я не можу падказаць, данаціць ці не данаціць там ПКК ці 222-му батальёну, да, вось у кожнага свае меркаванне. Але вось ёсць добры прыклад, як Балаганаў, да, калега. Ён не так даўно перадаў 10 дронаў. Дык вось яна дапамога. Зноўку вяртаемся, тут медалькі цягнуць грошы, так скіньцеся і дапамажыце. Добра, можа не беларускім добраахвотнікам, можа тым, каму трэба. Дарэчы, я хочу зрабіць невялікі анонс, не толькі Шлахвачу піарыць свой канал, вот як кажуць. Давайте заўтра у чацвер у нас у эфіры будзе
Александр Рыкаў Балаганаў. Так что калі ласка, далучайцеся, задавайте свае пытанні і вот паговорым у тым ліку, як лепей данаціць, на што данаціць, куды данаціць, ці можа што набываць. Дарэчы, вот што набываць і як ты ставішся, давай пачнем з палітыкі. Вось толькі што вярнуліся з Украіны, дзе ў тым ліку з каліноўцамі сустракаліся і з украінскімі палітыкамі Зянон Пазняк і Павел Усаў. Як ты вось да такога палітычных паездак, кантактаў адносішся? Вот з пункту гледжання вайсковага, давай, не як сябра, не як палітык, а як вот вайсковы. Ну, слухайте, ну я шчыра праглядзеў гэтую навіну, але калі людзі палітыкі альбо дзеячы нейкія там палітычныя, ну, неважна, і едуць ва Украіну, показваюць, што мы з вами, што мы побач, што мы можам вам дапамагчы і там запытацца асабіста не праз інтэрнэт, а вось што табе трэба, чым дапамагчы, да просто падысці, паціснуць руку. Я шчыра скажу сваё ўражанне, калі я першы раз пабачыў Зянона Станіславовича пад Бахмутам. Ось. Ну, гэта было моцна. Можа быць, гэта піар-ход, можа быць, пра яго там пачынаюць забывацца і ён вось типа спецыяльна прыехаў, ёсць такое меркаванне. Не, для мяне гэта было моцна, што чалавек вырашыў і зрабіў, прыехаў сваю прамову і яму не трэба піарыцца. Мне падаецца, што гэта ўжо легенда. Зянон Станіславович гэта легенда. Вось. Таму я станоўча стаўлюся да такіх паездак. Спадарства, і таксама я зраблю яшчэ рэкламку не толькі ж військовых рекламу робіць військовым. Я пакуль, вось я прыехаў на ўзнагароджванне ў Варшаву і павінен быў ехаць зноў у Беласток, але мне запрапанавалі, так як я ўжо атрымаў дакументы і можу выязджаць за тэрыторыю Польшчы, мне запрапанавалі загнаць машыну для ЗСУ. Ёсць такі аўтаполк. Пра яго я таксама некалькі ролікаў ужо зрабіў на сваім канале. Гэта у большай колькасці нашыя беларусачкі, лепшыя дзяўчаты, якія ганяюць машыны для ЗСУ, прычым сотні ў дарозе, там болей па 20 гадзін за кірмом, супынаючыся толькі ў прыбіральню і каву, і вось яна дапамога. Не абавязкова быць на фронте. Спадарства, вы можете, гэты полк, аўтаполк, ён заўсёды ему патрабуюцца кіроўцы. Ось. Гэта не аплочваецца. Звычайна выезд з Варшавы, калонна там ад 2 до 11 машын. Я чуў, што я ехаў у 4, была калона 4 машыны. Ось. Прыязджаем на месца, здаем машыны, пераночыць ёсць дзе, альбо здымаюць хостел, есці даюць, і квіток назад, каб павярнуцца ў Варшаву, на месца збора таксама аплочваюць. Адзінае, што гэта бескошна, таму што гэта валантэрства. Дапамогі маленькай не бывае. Ну і раз я ўжо пачаў, я ўсё ж таку вельмі хацеў бы гэта расказаць. Ехаў я з адной з дзяўчын, 4 машыны, 4 дзяўчыны. Ось, я да кожнай падсядаў, я рабіў контент. Я спецыяльна рабіў контент для гэтага аўтапалка. Дарэчы, можете яго знайсці яшчэ ў тэлеграм-канале. Так вось, ехалі мы бусам, Тэчык 4, разагналіся моцна, і нейкая была перашкода, машыны пачалі моцна тармазіць. І вось дзяўчына, якая была за кірмом, яна не впілілась у зад машыны, яна выязджае на сустрэчку, там машын не было, але нас пачало разварочваць так. Ну, я просто моўчкі пачаў столь шукаць, ну, на ўсялякі выпадак, таму што нас уже на 2 кола поставіла, і гэтая я ж кажу, беларусачкі это лепшыя дзяўчаты, это самыя лепшыя, моцныя. Яна просто выварочвае туды-сюды, нас карацей разварочвае, і дупай мы становімся, як мае быць у гэтую сустрэчку. І ну, только працягваем дупай ехаць. Яе пачынае цірусіць, ну, таму што ўсё ўжо яна справілась з управленнем, яе пачынае цірусіць, а так як мы ехалі задам, заклініла троху коробку. І я 2 рукамі впердольваю туды гэтую першую, і мы пачынаем ехаць, разварочваемся, выходзіць нашыя дзяўчаты, там заправка побач было, там украінцы такія в афігі стаяць, што ім там робяць, гэта беларусы, а мы ж з беларускімі сцяжкамі нашымі, з БЧВшкамі едзем. Ось, а мы машыны для ЗСУ гонім, таму не шкада сябе. І, дарэчы, таксама, я не ведаю, як гэта працуе, але кожная з дзяўчын мае дзяцей, але не мае мужика. І вось такая рызыка, яна ёсць, разумееце? Таму, ну, нас немагчыма перамагчы.
тое что мы зараз у такім стане, ну мы так вінны калектыўна з 90-х так неяк пашло, але я веру ў тое что мы пераможем. Вось таму вашай увазе і аўтаполк і 225 бат, хтосьці можа і ў ПКК пайсці, але на Лахвіча подпісацца трэба. Ну тым больш что калі хочаце сустрэць выдатную дзяўчыну, ну как бы Ужо з дзецьмі працаваць моцна не трэба, ужо адразу ў сям'ю. Так, ну, давай ты уже тут не это самое. Пытанне Лахвічу. Як вы лічыце, Кабанчук працягне падтрымліваць штаб кіеўскага котла, ці ж заняў правільны бок? Да, где тут правильный бок, пробачьте. Ладно, это жарты. Глядите, я не ведаю, трэба у яго запытацца. Дарэчы, чалавек таксама не хаваецца, да яго можна выйсці на звязок. Ну я не ведаю правда як. Ну у мяне контакт ягоны ёсць, але мяне гэтае пытанне моцна не хвалюе. Я думаю, калі ён будзе на бліжэйшым інтэры дзе-небудзь, можна запытацца. Ось будзе не будзе, тому что ну насамрэч дзіўна неяк адбываецца. Мы війсковыя не так давно былі, да? Вось канал Варта здымаў, я калі задаваў неёмкія пытанні, калі быў Кіт, Кабанчук, там яшчэ нейкія людзі, я іх не ведаю, але кіеўскі кацёл трымаюць. Вось я кажу, а дзе танкі? Ну 2 танка, 4 БМП ці 6 БМП, не памятаю, у мяне спіс шчыра, это яшчэ Жырар працаваў. Ось трафеілі. Дык вось задаю неёмкія пытанні, а на іх адказаў не мае. І я кажу, слухайте, калі не мае адказаў, ну дзе гэтыя танкі, калі вы вось згубілі іх, вы што, пешкі ў Беларусь пойдзеце, а ці пойдзеце ўвогуле? І я вёл гэта да таго, што калі кепскае кіраўніцтва, то можа вам пора ўжо пасады гэтай мяняць. Вы што? Мы ж суперваенныя. Мы ж военные падпарадкоўваюцца вышэй стаячаму кіраўніцтву, зразумела, все, пытанняў не мае. Але праходзіць некаторы час, мы рух каліноўцы, грамадскі рух, ідзіць калаціць. Учора военный, сёння это грамадскі, а заўтра палітык ужо пайшоў. Таму у мяне таксама пытанне, каго ён там што падтрымліваць будзе, я нават у сваім інтэрв'ю не зразумеў, шчыра кажучы. Калі ўжо ўзгадалі гэтага чалавека, то задаю простае пытанне. Вы за рэформы ці як? Конечно, я один з рэфарматараў, один з пачынальнікаў. Я кажу, добра, вы 2 гады былі на пасадзе намесніка камандзіра кіевскага котла, там тудема-сюдема. Вы не заўважалі, што можа быць нейкае махлярства ідзе? Неадназначная нейкая адказ, але кажа, што я яшчэ не разбіраўся, у мяне ёсць доступ да гэтага фінансаў гэтых усіх, але я яшчэ не разбіраўся і ўвогуле я заняты, давайте хтосьці іншы будзе гэтым займацца, ціць калаціць. Толькі што казаў, што это я рэфарматар асноўны, падбіваў там усіх. Ну ўсё не паспееш зрабіць, каманду набіраць, чого не пайшоў у каманду? Таму няхай гэты кіеўскі кацёл рэформамі займаецца, а я паеду ў 225 бат. Вось яшчэ адна нагода, па якой можна туды пакуль не ехаць. І яшчэ раз, каб не было ніякай крыўды, я ведаю, што добраахвотнікі мяне таксама глядзяць, гаспадарства. Я моцна падзяляю байцоў у акопах, вітанне штурмавікам з волата, вітанне артылерыі швейка, усім, хто воюе. Вось. І кіеўскі кацёл. Таму я не блытаю. Калі б я вяртаўся, я б вяртаўся да швейка. Адзінае, што яго патрабаванне, гэта камандзір артылерыі, што ты выходзіш з КР. Я кажу, ну пакуль я яшчэ там нічога не зрабіў. Ну, можа і не зраблю насамрэч, але трэба хаця бы пастарацца. Я думаю, что отказал як мог на гэтае пытанне. Ну так, і тут вот я таксама, дарэчы, працягну эту думку. Часам нам прилятае, что типа вы там крытыкуеце, там спрабуеце там наехаць на полк Каліноўскага. Вывучайце, вот як правильно сказаў Лахвіч, полк Каліноўскага гэта как бы ёсць людзі, якія воююць, а ёсць людзі, якія ну как бы займаюцца арганізацыйнымі пытаннямі, назовём это мягко. І вот крытыкаваць можа быць за дрэнна зробленую працу организаторскую, штабную, там ці яшчэ што-небудзь, ну это я мягко так кажу. Это одно. А ніякіх пытанняў да ваяроў у нас, напрыклад, у мяне асабіста няма і не было. Мы постоянно по магчымасці робім з імі інтэрв'ю, калі ёсць такое нагода, жаданне і з усёй павагай і пашанай да таго, што яны робяць. Лахвіч, я хацеў бы да палітыка звярнуцца. Давайте. Что таки Александра Лахвіча Наўковіча, палітыка, сябра каардынацыйнай рады. Скажи мне, зараз шмат развагаў, спрэчак, там колькі дзідаў паламана з нагоды таго,
як дэмсілы мусяць змяніць сваю стратэгію дзеянняў, каб вызваляць палітвязняў, спрыяць этому працэсу і гэтак далей. Маўляў, вот координацыйная рада мусіла б неяк вот прасоўваць нейкія там месседжы адпаведныя, там АПК, офісы, гэтак далей. Вот давай ответь за координацыйную раду і ўвогуле сваё бачанне с аднаго боку як палітыка, з другого человека якого есть вайсковы досвед. Вот табе бачыцца якія магчымасці вот чтобы гэты працэс працягваўся, каб людзі выходзілі. Што можна зрабіць сёння рэальна? Это вельмі складанае пытанне, і я ўжо казаў, прабачце, я буду адказваць як палітык, тому што я не ведаю, як адказаць. Буду развозківаць, але зараз думка якая-небудзь, я дымку даведу, то яшчэ хочу сказаць. Калі тумбу зламаў, насамрэч пытанне было, як нам дапамагчы палітвязням. І я разумею, што мы на сённяшні дзень, каб не дапамагчы, а вызваліць палітвязняў, мы іх не можам. Ось, таму што няма ніякіх рычагоў, шчыра просто няма. А вось як дапамагчы мы можам нейкімі донатамі, зборамі, сем'ям. Мы разумеем, што палітвязням ўсё роўна нічога не даходзіць. Ні пасылкі, ні кнігі, ні лісты, нічога. Ось. Таму, падымаючы гэтае пытанне, я думаю, што гэта проста нейкі піар. Яно моцнае, але на яго адказу у мяне няма. Я за сябе скажу. У кагосьці можа ёсць. Хтосьці можа і вызваляе. Дапамагчы, калі ад координацыйнай рады я заяўляю, координацыйная рада павінна стаць аўтарытэтным органам. А дзеля таго, каб яны сталі аўтарытэтным органам, а не 6000 чалавек прагаласаваўшых, нам трэба не забывацца на беларусаў у Беларусі. А то у нас тут нейкія свае рэаліі. Я не ведаю, што адбываецца ў Беларусі. Мяне ў Беларусі 3 гады ўжо не мае. Я не Зенон Станіславович, які 30 год там не быў, але ведаю, што там у Беларусі адбываецца. Ось, я за 3 гады не ведаю, што адбываецца, але прыблізна разумею, што там поўны гамон. І нам, паўтаруся, як координацыйнай радзе просто трэба стаць аўтарытэтнай. А як гэта зрабіць? Менавіта справай, не абяцанкамі, а я не ведаю, у мяне грошаў, напрыклад, немає, да? У нас фінансавання там немає, ось, але усе працуюць і неяк скінуцца, дапамагчы сем'ям палітвязняў. Але спадарства, Глубаза, КДБ, яны ж працуюць. І глядзіце, каб мы просто не зрабілі горш. Мы падымаем пытанне вызваліць палітвязняў. І вось гэтымі донатамі, глядзіце, яны просто 20-40 чалавек схопяць просто і пасадзяць іх за тое, што яны быццам атрымоўвалі нейкую дапамогу з-за межа, нейкае фінансаванне. Так давайте, можа, сканцэнтруемся на тым, каб больш іх не зрабіць. І неяк так ціха. Як там, праўда, любіць цішыню. Ось, дапамагаць. І не можу не ўзгадаць таксама маё абурэнне, вось калі я шоў у координацыйную раду, гэта спіс ад Азарова, сам Азаров. Ось, гэты чалавек себе дыскрэдыцаваў з усіх бакоў, яму дазваляюць ісці. Можа, так дэмакратыя працуе, але мне падаецца, што хутка яго ў вісле знойдуць, калі не угаманіцца. Вось. Але ўсё ж таки размова ідзе про тое, што можа быць палітыкі, там увогуле грамадзянская супольнасць, там просто людзі павінны звяртацца, паколькі у нас магчымасці неяк там паўплываць на рэжым, на Лукашэнку, там ці яшчэ на кое няма, то каб заходнія палітыкі, то есть нам звяртацца да заходніх палітыкаў, каб яны пачалі нейкія перамовы з рэжымам, пачалі разгледзелі магчымасць там зняццё санкцый за вызваленне людзей, неяк вот перагарнуць старонку, умоўна кажучы. Вот як ты лічыш? Разумееце, вы правильно кажаце, што трэба грукацца ў дзверы, калі у нас тут ёсць такая магчымасць. Але як мы будзем грукацца ў дзверы, калі у нас не мае аўтарытэт ад беларускага народа? Каго мы будзем прадстаўляць? Давайте вось у абодва накірункі працаваць. І гэта рабіць, таму што у нас ёсць магчымасці. Мы насамрэч можам сустракацца з еўрапейскімі палітыкамі. Але як мы можам прадстаўляць беларусаў у Беларусі, калі мы далёка ад іх, скажем так. Таму я бы больш разглядаў як наводзіць масты з беларусамі ў Беларусі, але гэта трэба рабіць асцярожна. Паўтаруся, што КДБ яны працуюць. Як бы вось зараз мяне вырежу тую наслівы, таму што я перыядычна гэта кажу. Я не ў захапленні ад таго, што яны працуюць, я просто нагадваю, што ў нас вельмі сур'ёзны вораг.
Неяк так. Ну і на завяршэнне, слухай, і табе ехаць трэба, і у нас працягваецца праца. Твоё бачанне, ўсё ж таки вот Лукашенко шмат крычыць там добраахвотнікі, вот это там каліноўцы, вот яны там что-то там рыхтуюць нейкія напады. Ну такое ўражанне, что ён сапраўды так, ну неяк так можа дзесьці і баіцца, что там каліноўцы там нейкія. Як ты лічыш, сапраўды ёсць чаго баяцца? Ці можа быть это ему выгодна, каб вот нейкую палохаць гэтымі каліноўцамі, і я не ведаю, что там рабіць, там показывать, что там вораг паўсюль, там давайте вакол тут мяне ўсе аб'яднайцеся, а то прыйдуць злыя лахавічы нас усіх тут на шматы парэжуць. Ну глядзіце, насамрэч, якое бы у нас не было стаўленне зараз на сённяшні дзень да палка, у кожнага яно ўсё роўна сваё. Ваяры, якія там ваююць, якія на фронте, на задачах, гэта людзі, якія прыехалі з шчырай мэтой дапамагчы ўкраіне, але не забывацца на Беларусь. Тобто наступны крок гэта вызваленне Беларусі. Таму ягоныя апасенні яны маюць месца быць. З другога боку, мы ж не ведаем, хто яму прыносіць тую прэсу. І, напрыклад, той жа Галубазе трэба там зорачкі ці там прэмію, яны прыходзяць, кажу, глядзіце, яны там разрасліся, і не толькі полк, там яшчэ і ў Беластоку самая харук там моцная. Ну, як нападуць з 4 бакоў, у вас жа карта ёсць, вы ж ведаеце. Вось. І ён, ну, можа быць ад таго, што яго трымаюць у гэтым вакууме і тое, як яму преподносят тую інфармацыю, ён так і рэагуе. Але мае месца быць і так, і так. Таму Беларусь будзе вольнай. Я не ведаю калі, але мы прыйдзем да гэтага. Дякую вялікі. Ну што ж, Александр Лахвіч Навукович быў у нас у эфіры, які адразу зараз са студыі Еўрарады рушыць далей у бок Украіны, у бок ЗСУ, дзе яго ўжо чакаюць. Так што я думаю, што мы будзем яшчэ з ім выходзіць, але ўжо не са студыі, а праз Zoom, адтуль спрабаваць яго выцягнуць у эфір з нулёвачкі якой-небудзь, ці дзе ён там будзе, але ў любым выпадку зычым табе поспехаў, здароўя і ўдачы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Слава Украіне.